Вітаю вас! Сёння нядзеля, 23 жніўня. У эфіры тэлеканала «Віцебск» інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу гадзіны падводзім вынікі тыдня. З шэрагу падзей мы абмяркоўваем тое, што важна ведаць і да чаго неабходна пачуць кампетэнтны каментарый. Асноўныя навіны вам прадставяць нашы корэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Свой мільён тонн збожжа да беларускага караваю на гэтым тыдні дадала Віцебская вобласць. Мільённую тону намалацілі ў Верхнядзвінскім раёне, які з'яўляецца лідарам па намалоце. Тут збіраюць да 43 цэнтнераў на круг. Пра складаючыя поспеху хлебаробаў паўночнага рэгіёна Інна Кірыенкава. Денис Ясюкевич, комбайнер с 11-гадовым стажем, пайшоў па слядах бацькі. У поле выходзіць толькі на беларускім камбайне. Гаворыць, тэхніка надзейная. І сёння вопытны хлебароб у перадавіках. Уборочная компания, она как бы самая жаркая страда, получается. На работу приходим, иногда даже в 5 утра, чтобы почистить, помыть комбайн. Работа сложная, но работать в поле нравится, зерно убирать, хлеб. Камбайны працуюць у полі з раніцы да позняга вечара. Аграрыі ідуць на рэкорд. Тут больш за ўсіх намалочваюць збожжа з гектара, а на асобных палетках ураджайнасць дасягае 70 центнеров. Задействовано, конечно, не тысячи даже, а десятки тысяч людей, которые практически от зари до зари работают, чтобы мы получили вот этот вот прекрасный, замечательный урожай. Уборачны конвейер не спыняецца ні на хвіліну. Штодзень на хлебную ніву в области выходзіць больш за 1700 комбайнаў і больш за 3000 адзінак іншай спецтэхнікі. Горача зараз і на зернесушыльных комплексах. Сёлета іх працуе каля 370 у рэгіёне. Те районы, которые убирают, они, естественно, помогают. И внутри хозяйства идет переброска комбайну, и внутри района идет переброска комбайну. Но, районам фактически такое, чтобы сегодня оказывать помощь кто-то нам из других областей, я думаю, мы обойдемся сами. Аграрии при Дзвіне зрабілі стаўку на строгае выкананне тэхналогіі і не прагадалі. Адсюль і вынік. Уборачная на Віцебшчыне выйшла на фінішную прамую. Застаецца ўбраць 5-ю частку збожжавых палеткаў. Збаўляць тэмпы работ аграрии не збіраюцца. Пры спрыяльным надвор'і мяркуюць завяршыць жніво прыкладна праз тыдзень. Інна Кірыенкава, Марына Рамановская, Дмітрый Котаў, навіны, Верхнядзвінскі раён. Першы экіпаж камбайнераў двухтысячнікаў з'явіўся на Віцебшчыне. Гэта Сергей Спадка і Дмітрый Бацюкоў з Аршанскага раёна. Моладзевая каманда працуе на палях сельскагаспадарчай эксперыментальнай базы в Усці. Экіпаж уваходзіў у першую тройку камбайнераў-тысячнікаў, а цяпер вызначыўся намалотам 2000 тонн збожжа. Аграрыям паўночнага рэгіёну засталося ўбраць менш за 15% плошчаў. Аграрыі в области на гэтым тыдні цалкам выканалі дзяржзаказ і адгрузілі 145 тысяч тонн харчовага зерня. Першымі з заданнем справіліся хлебаробы Докшыцкага раёна. Анастасія Навумова убачыла поўныя закрамы збожжа. Збожжа актыўна здаюць усе раёны. Аднак у гэтай гонцы ўжо вызначыўся лідар. Докшыцкі раён першым у Віцебскай вобласці выканаў дзяржаўны заказ па здачы збожжа. Асноўны хлебапрыёмны пункт знаходзіцца ў вёсцы Параф'янава. У суткі тут прымаюць да 900 тонн. Тэхнік-лабарант Тацяна Маслоўская старанна бярэ усе пробы для аналізу збожжа. Засыпаем у баночку. Специально номер 7. Для того, чтобы знать нам среднесуточное. И мы понемножку с каждой машины сыпем у баночку, а потом через сутки мы делаем среднесуточный анализ. Уже полностью по колхозу, полностью и сыр, и влажность, и все показатели, и натуру, и скоренью. Дзяржаўны заказ для Докшыцкага раёну склаў амаль 8000 тонн. Все сельскохозяйственные организации госзаказ выполнили в полном объеме. Написано ходатайство Комитет по сельскому хозяйству, чтобы нам еще дополнительно разрешили сдавать примерно 3-4 тысячи тонн зерна. Сёлета хлебаробам Докшыцкага раёна неабходна ўбраць 18,5 тысяч гектар збожжавых і зернебабовых культур. Намалочана ўжо амаль 40 тысяч тонн збожжа пры сярэдняй ураджайнасці 33 цэнтнера з гектара.
У раёне лідарства па уборцы ўраджая трымае Докшыцкі райаграсервіс. 2 зернесушыльных комплексу, 12 экіпажаў камбайнёраў, 5 з якіх ужо пераадолелі тысячны рубеж па намалоце. Зерно реализуем, отдаем это самое государству, госзаказ по озиморыжи выполнили 100%. Каждому работающему у нас, который не имеет нарушения трудовой дисциплины, мы выдаем тонну зерна бесплатно. У Владимира Лаўцевіча гэта ўжо 26-я уборачная страда. 10 разоў ён займаў прызавыя месцы на рэспубліканскіх дажынках. Двойчы атрымліваў першую прэмію. В этом году намолочено уже 1500 тонн, а рекорд за всю мою уборку 2800 было намолот. Поздравляю вас с трудовой победой. Крепкого здоровья, удачи, дальнейших трудовых успехов. Александр Суднік усё жыццё працуе на камбайне. Па яго слядах пайшлі і двое сыноў. Сёння ён герой дня. Хвіліна славы, кароткі перапынак на словы падзякі і падарункі для тысячніка. Уборачная кампанія на Віцебшчыне ўжо пераадолела экватар, а значыць, праз пару дзён дзяржзаказ выканаюць усе гаспадаркі вобласці. Анастасія Навумова, Кірыл Кайсберг, навіны, Докшыцкі раён. Амаль 20 гаспадарак Віцебскай вобласці ўжо завяршылі уборачную. У іх ліку і сельгаспрадпрыемства «Мазалава газ» Віцебскага раёна. Па традыцыі тут справілі дажынкі і ушанавалі перадавікоў сёлетняга жніва. Іх адзначылі дыпломамі і каштоўнымі падарункамі. На свяце хлебаробаў пабываў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў з падрабязнасцямі Інны Кірыенкава. Мазалаўцы ў чарговы раз даказалі, што нават на неўрадлівых землях можна атрымліваць высокі ўраджай хлеба. Дастаткова толькі належным чынам арганізаваць працу і строга прытрымлівацца тэхналогій. Сёлета вынік пераўзышоў усе спадзяванні. У гаспадарцы намалацілі больш за 5000 тонн збожжа, а кожны гектар даў до 50 центнераў. За соблюдение всех технологических процессов, то есть это удобрение, то есть внесение органики, то есть это подкормки, химпрополки, у нас довольно-таки неплохой результат получился. Главное, получается, в нашем деле в растениеводстве, это соблюсти полностью технологию от закладки сева до получения, до сбора урожая на полях. Нездарма ў народзе кажуць, хто дбае, той і мае. У гаспадарцы створана добрая матэрыяльна-тэхнічная база. На ўзбраенні ў аграрыяў усё самае новае і перадавое. У гэтым упэўніўся і кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў, калі наведаў поўнасцю рабатазаваную ферму. Сапраўды, далёка не ўсюды можна ўбачыць робата-кормараздатчыка. Машына кіруе ўсім працэсам кармлення жывёлы. Адсюль высокія надоі і прывагі. А нядаўна тут увялі ў строй новы зернесушыльны комплекс. Дабіліся высокай ачысткі збожжа, што дазволіла гаспадарцы назапасіць у дастатковай колькасці насення элітных гатункаў. Хопіць і для сябе, і будзе што прадаць іншым гаспадаркам. Тым больш, што сёлета зерне урадзіла. Адно задавальненне было збіраць такі ураджай, заўважае Мікалай Сельманович, які ўжо 10 год працуе ў гаспадарцы. Уборочная в этом году была нормальная погода. Дала убрать полностью без перерыва. Урожай был хороший. Техника вообще самая нормальная отработала, еще без ремонта, в принципе, почти. Было важно, очень хорошее самое техобслуживание на полях. Больш за 100 000 тонн за дзень намалочваў на сваім камбайне Сергей Мелдерес. Сёлета ўпершыню па выніках спаборніцтва не стаў першым, заняў другое месца. Яго намалот склаў звыш 1000 тонн. Погода помогла, очень помогла. Как раз вот самая уборка и самая хорошая погода стояла. Убирали их от рассвета до заката. Второй год у меня один и тот же помощник, организация труда правильно, то есть все сложилось. Яўгену Казекіну 3 гады запар давялося працаваць на адвозцы збожжа. Сёлета перавёз больш за 1000 тонн. Гаворыць, галоўнае удалося як след падрыхтаваць тэхніку. Брать от комбайна и в целости, сохранности довести его до сушилки и так далее. Чтобы не растерять, не рассыпать, не намочить, сохранить, перевести. Я думаю, все у нас получилось хорошо. У сціслыя тэрміны правялі уборачную мазалаўцы літаральна за 12 дзён і зрабілі нават немагчымае. На полях, дзе яшчэ зусім нядаўна збіралі не больш за 11 центнераў з гектара, сёння атрымалі звыш 50. Скажи об этом кому-то 5 лет назад, никто бы никогда не поверил. Это фантастика. Это просто фантастика. Поэтому, дорогие,
мои мазаловчане, наши витебчане, конечно, низкий поклон и слова благодарности всем тем, не только тем, кто убирал хлеб, тем, кто его возделывал, кто от плуга до зерноуборочного комбайна и до работки на зернотаку участвовал в этом процессе. Вы молодцы. Дзякуючы нялёгкай самаадданай працы гэтых людзей удаецца дабівацца такіх вышынь. І як справядліва заўважыў генеральны дырэктар унітарнага прадпрыемства «Віцебск-Аблгаз» Пётр Шэршань, на атрыманы вынік працавала шмат людзей. І трэба аддаць належнае іх прафесіяналізму, высокім маральным і чалавечым якасцям. Гонар і хвала ўсім, хто вырошчвае хлеб. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебскі раён. Падчас правядзення ўборачнай кампаніі каштоўная кожная хвіліна, каб своечасова сабраць ураджай, не страціць ніводнага зярнятка. На дапамогу працаўнікам сяла прыходзяць гараджане. На палетках вобласці задзейнічаны амаль 5000 механізатараў-камбайнераў і амаль 600 адзінак тэхнікі прамысловых прадпрыемстваў і арганізацый. Важкую дапамогу ва ўборцы ўраджаю аказваюць работнікі філіялаў рэспубліканскага унітарнага прадпрыемства «Віцебск-Аўтадар». Сярод іх дарожна-эксплуатацыйнае ўпраўленне нумар 8, что в Талачинском районе. Успешно работаем по уборке урожая. В настоящий момент у нас задействовано 3 машины в хозяйствах работают. Это «Звездная Агро», «Коханова Агро» и новинка, Талочинская новинка хозяйства, 3 машины. Также задействовано 2 машины у нас уже работают в Варшанскую КПП, доставляет зерно на элеватор. Затраты меншыя, якасць вышэйшая. Віцебскія машынабудаўнікі зрабілі сеялку, якая адначасова сее і ўносіць мінеральныя тукі. А гэта дазваляе амаль напалову зменшыць затраты. Новае абсталяванне выпушчана Віцебскім маторарамонтным заводам. І зараз праходзіць выпрабаванне на палетках Віцебскага зональнага інстытута сельскай гаспадаркі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Тут плануецца до 25 жніўня пасеяць 44,5 тысячы гектараў рапсу. Новая сеялка дазволіць значна павялічыць якасць сяўбы. Эта технология дает в первую очередь экономию ресурсов. Это фосфорное удобрение вносится в определенный рядок при посеве, заделывается вместе с семенами, что экономит на 50% денежные средства и экономит на 50% само удобрение. Этот экземпляр уже был представлен на выставке. Сейчас она проходит промышленное испытание, то есть на поле, где будут выявлены какие-то, может, слабые места. Ну, а вообще она работает хорошо. Вот уже в 3-м хозяйстве она у нас сеет. Больших, скажем так, каких-то неполадок не было. Ініцыятыўныя групы па вылучэнні кандыдатаў на пост прэзідэнта Беларусі завяршылі збор подпісаў. За прыёмам падпісных лістоў у тэрытарыяльнай выбарчай камісіі падчас дэдлайну сачыла Інна Кірыенкова. У першай палове дня ўжо можна было назіраць актыўнасць прадстаўнікоў ініцыятыўных груп прэтэндэнтаў на галоўны пост краіны. У тэрытарыяльную камісію чыгуначнага раёна Віцебска паступілі першыя падпісныя лісты яшчэ за аднаго прэтэндэнта – Таццяну Караткевіч. Каардынатар яе ініцыятыўнай групы ахвотна прадстаўляе сабраныя подпісы членам камісіі. Гэта яго першы вопыт у прэзідэнцкай кампаніі, дзе яму давялося арганізоўваць работу валанцёраў па зборы подпісаў. Заўважае, што асноўная их частка собрана подчас пикетов. Одним из важных качеств является выносливость, потому что это очень много работы и очень тяжело. Это с утра и до вечера, и каждый день. Я проверяю район, чтобы люди были правильно подписаны. Потом смотрю, чтобы не было ошибок каких-то таких из разряда, что 6 цифр в паспорте. И при необходимости мы тогда уже вместе с членами инициативной группы, они вычеркивают эти подписи, пишут, что они недействительны, и потом уже заверенные листы я передаю в территориальную комиссию. Члены комиссии приняли подписные листы и зарегистрировали их колькость. Принятые подписные листы членам комиссии регистрируются в журнале входящей документации,
складываются в папку и отправляются в сейф. Да праверкі падпісных лістоў члены камісіі прыступяць 22 жніўня. Згодна з дзеючым заканадаўствам правераны будзе амаль кожны 5-й подпіс. На заседании районной комиссии мы примем решение, какое количество, какой порядок. Все это будет приниматься коллегиально. Это не решает председатель, это принимается на заседании комиссии. Но не менее 20% от поступивших подписей. В течение 10 дней организовать проверку подлинности подписей, проставленных избирателями в подписных листах. То есть в течение 10 дней мы будем осуществлять эту проверку. Прэтэндэнты, якія набяруць 100 тысяч подпісаў і болей, змогуць удзельнічаць у далейшай прэзідэнцкай гонцы. Інна Кіріенкова, Кирилл Кайсберг, Навіны Віцебск. Открытые моладзевыя дэбаты ў рамках проекта БРСМ «Выбирай.бай» праходзяць ва ўсіх рэгіёнах краіны. На Віцебшчыне першымі эстафету падхапілі актывісты чыгуначнага раёна абласнога цэнтра. Тут арганізавалі дыскусійную пляцоўку з маладымі людзьмі, занятымі ў розных сферах вытворчасці. Тэма размовы «Моладзь, улада, выбары» была абраная невыпадкова. Яе ўдзельнікі маглі задаць пытанні экспертам, у якасці якіх выступілі прадстаўнікі выбарчых камісій, грамадскіх аб'яднанняў. Маладых людзей цікавіла іх роля ў грамадска-палітычным жыцці краіны, іх правы і абавязкі як патэнцыяльных выбаршчыкаў. Каб знайсці кампетэнтныя адказы, многім давялося заглянуць у Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь. Молодежь у нас активная, просто побольше им надо энтузиазма, инициативности, где-то стремления. И именно чтобы их не подталкивали, а чтобы они сами имели свою волеизъявление и сами где-то могли показать себя и выступить. И вот я считаю, что сегодняшние наши дебаты, наши мероприятия, оно где-то дает возможность им реализоваться той молодежи, которая где-то, может, боялась высказаться. Сегодня у них есть шанс высказаться, задать вопросы нашим экспертам. Ініцыятыўныя групы завяршылі збор подпісаў за вылучэнне кандыдатаў на пасаду прэзідэнта Беларусі і прадстаўляюць дакументы, неабходныя для іх рэгістрацыі ў Цэнтральную выбарчую камісію. Да 26 жніўня будуць створаны участковыя выбарчыя камісіі. Апошнія навіны выбарчай кампаніі на інфармацыйным рэсурсе Цэнтральнай выбарчай камісіі «Выбары.бай». Прадукты харчавання, навуковыя і IT-распрацоўкі і нават вытворчасць сувеніраў. Менавіта гэтыя напрамкі супрацоўніцтва зацікавілі расійскіх удзельнікаў бізнес-сустрэчы паміж дзелавымі коламі Віцебскай і Цвярской абласцей. У горад над Дзвіной на гэтым тыдні прыехалі 14 прадстаўнікоў прамысловасці і навукі з расійскага рэгіёну. Раней віцябляне пабывалі ў Цвяры і некаторых іншых абласцях краіны-суседкі. Практыка паказвае, што менавіта прамыя стасункі паміж суб'ектамі гаспадарання приносят наибольший плен. С 11 регионами уже заключены договора конкретные между союзом наших промышленников и союзами промышленников этих регионов. И надо сказать, что эта работа, я считаю, дает свои результаты. Вот недавняя поездка в Калугу показала, что когда наши руководители напрямую общаются между собой, это дает довольно-таки интересный эффект. То есть два руководителя садятся, смотрят друг другу в глаза и договариваются конкретно о тех или иных формах сотрудничества. У нас очень большой интерес к витебской, белорусской продукции пищевой. Конкретно это молоко, это мясо. Также нас интересует предложение ваших предпринимателей в сфере научных разработок. Также интересны контакты между нашими университетами, Тверским университетом, Витебским университетом. Пасля пленарнага пасяджэння ў віцебскім гарвыканкаме расійскія бізнесмены наведалі шэраг прадпрыемстваў, дзе дэталёва пазнаёміліся з вытворчасцю і асартыментам выпускаемай прадукцыі. А вось дэпутаты на гэтым тыдні наведвалі двары наваполацкіх шматпавярховак і засталіся задаволенымі ўбачаным. Хто павінен зрабіць нашы гарады і вёскі прыгожымі і добраўпарадкаванымі? Улады ці камунальнікі? Альбо да гэтай працы трэба далучацца і самім жыхарам? Гэтае пытанне абмеркавалі ў Наваполацку члены прэзідыума абласнога савета дэпутатаў. Нашы корэспандэнты сачылі за дыскусіяй.
Добраўпарадкаванне Новополоцка клопат не толькі гарадскіх уладаў. Да гэтай працы тут актыўна долучаюцца грамадскасць, домовые комитеты и советы микрорайонов. Совместная работа именно жителей нашего города, плюс предприятия ЖРЭО, плюс власти города, конечно, дает свой положительный эффект. Естественно, все за бюджетные средства сделать невозможно в городе. И если сами жители не будут рачительно относиться к тому имуществу, дворовым постройкам, подъездам, тем местам своего проживания, то, конечно же, будет очень тяжело службам содержать это в порядке. У Новополоцку дзейнічаюць 8 советаў мікрараёнаў, каб падзадураць жыхароў, грамадскасць і камунальнікі праводзяць розныя конкурсы па добраўпарадкаванні. Лепшы дом, балкон, пад'езд. Падключаюцца і прадпрыемствы, якія за ўласныя сродкі праводзяць у парадак двары горада. Дэпутаты адзначылі, што менавіта такога падыходу да справы і неабходна прытрымлівацца. Благоустройство – это большая копейка. Это надо подметать, вывозить мусор, кроме всего прочего. Я имею в виду, благоустройство – это очень широкое понятие. Это и освещение, и озеленение, это и уборка мусора, это и восстановление того же дорожного покрытия, в том числе в дворах, которое, приходит и в негодность. И поэтому средства на эти не менее, чем в этом году, будут заложены. Хотелось бы и привлечь внимание населения к обустройству. Я не говорю, что там какие-то большие формы, но вскопать грядки, посадить цветы, может даже у каждого есть дача и свою рассаду, чтобы это меньше бюджетных средств. Работа городских улад по добраўпарадкаванню Новополоцка отрымала высокую отзнаку. Я думаю, что в резюме будет самая положительная оценка дана именно исполнительной законодательной власти, которая работает в городе Новополоцке. И, видимо, в резюме будет, естественно, отмечено, что вот так вот стремиться всем остальным регионам нашей области, республики, надо стремиться к тому, чтобы было вот так. Больш за 1,5 двороў і каля 300 гульнявых пляцовак у Новополоцку сталі месцам сумеснай работы ўлад і грамадзян па добраўпарадкаванні. Дзякуючы суботнікам правялі ў парадак некалькі гарадскіх пустак. І работа новополачан павінна стаць прыкладам для рэгіёну. Александр Камовіч, Александр Качан, Сергей Пальцаў. Навіны Новополоцк. Намеснік дырэктара і начальніка аддзела адкрытага акцыянернага таварыства «Сцяг індустрыялізацыі» звольнены па патрабаванні пракуратуры. Як высветлілася падчас праверкі, яны былі прызначаны на пасады, нягледзячы на тое, што з папярэдняга месца працы былі звольнены за розныя парушэнні. У адпаведнасці з дэкрэтам нумар 5 аб узмацненні патрабаванняў да кіруючых кадраў і работнікаў арганізацый, які ўступіў у сілу ў студзені гэтага года, прымаць такіх асоб на кіруючыя пасады неабходна па асобай працэдуры. Дэкрэт накіраваны на павышэнне эфектыўнасці гаспадарчай дзейнасці, забеспячэнне належных умоў працы, павышэнне якасці прадукцыі і ўдасканаленне работы па падборы кіраўнікоў. Для работников, которые были уволены по таким основаниям, это нарушение порядка и сроков выплаты заработной платы, за прогулы, к таким работникам применяется определенная процедура назначения. На них собираются характеристики с предыдущих мест работы, более детально изучаются их деловые качества, и только после согласования с горосполкомом производится их назначение. По фактам выявленных нарушений прокуратурой Витебской области наблюдательному совету предприятия было внесено представление, по результатам рассмотрения которого должностные лица, назначенные с нарушениями требований декрета, уволены. Директор предприятия, а также 2 работника кадровой службы привлечены к дисциплинарной ответственности. До 3 гадоў пазбаўлення волі прыгаварылі маці 2 маленькіх дзяцей за ваджэнне аўтамабіля ў стане алкагольнага ап'янення. Такое рашэнне прыняў Віцебскі раённы суд. Па віне жанчыны адбылося дарожна-транспартнае здарэнне, у якім сур'ёзна пацярпелі людзі. І хаця вадзіцель цалкам прызнала сваю віну і раскаялася, пакаранне ёй пазбегнуць не ўдалося. Наша здымачная група прысутнічала ў зале суда і выслухала прыгавор. Храналогію таго трагічнага вечара, калі адбылася аварыя, у зале суда аднаўляюць па хвілінах. Па словах падсуднай, яна бавіла час у вясёлай кампаніі на дачы ў знаёмага. Не абышлося без спиртнога. Садіцца за руль у той дзень жанчына не збіралася. Планы поменяли, что мы поедем назад домой. Потому что дом не отапливаемый был, холодно, отопечка отопится. Решили, что поедем назад домой.
Цвярозы вадзіцель, якога выклікалі па тэлефоне, доўга не ехаў, і жанчына сама села за руль, каб яго сустрэць. Што было далей, віноўніца аварыі і зараз памятае, як у тумане. Падчас папярэдняга следства яна некалькі разоў мяняла паказанні. Изначально она указывала, что после того, как она была ослеплена светом фар встречного автомобиля, она предприняла попытку тормозить, однако не справилась с управлением, и ее автомобиль занесло и вынесло на полосу встречного движения. Впоследствии она признала свою вину, показала, что мер к снижению транспортного средства она не принимала, а решила объехать встречный автомобиль слева по ходу своего движения, то есть по встречной полосе. По правилах дорожного руху при асляпленні святлом фар водитель повинен снизить хуткость и уключить аварийку. Але так поступил бы цвярозы водитель. У крыві жанчыны эксперты знайшлі 2,12 промилле алкоголю. Яна выпила больше за паўбутэлькі горэлкі. Мне чего-то казалось, что прямо на меня он двигался. Может, состояние алкогольного опьянения мне так казалось. А вам известно, как должен действовать водитель согласно правилам дорожного движения в таких ситуациях? Как? Затормозить. Почему вы так не сделали? Можете объяснить? Не могу объяснить. Затое суддзя хутка знаходзіць гэтаму тлумачэнне. Вадзіцельскі стаж жанчыны на момант аварыі не дасягнуў нават 1 года. І за гэты час яе тройчы прыцягвалі да адміністрацыйнай адказнасці за парушэнні правілаў дорожнага руху. Значыць, трагічнае здарэнне не выпадковасць, а закономернасць. Вас это не насторожило, что, может быть, вы занимаетесь не своим делом? Я тут как-то не понимаю. А что тут можно подумать, если в течение месяца после получения прав первое привлечение к ответственности? Пасля той аварыі пасажыр сустрэчнай машыны лячыўся каля 2 месяцаў. Ён атрымаў мноства цяжкіх траўмаў. Сама жанчына таксама пацярпела і тыдзень была ў бальніцы. Цяпер жа бліжэйшыя 3 гады яна правядзе ў выпраўленчай калоніі ва ўмовах пасялення. Такі адносна мяккі прыгавор суд вынес, улічваючы, што віноўніца аварыі выхоўвае 2 малалетніх дзяцей. Акрамя таго, на 5 гадоў яе пазбавілі права кіраваць транспартным сродкам. Для курсантаў аўташкол, якіх запрасілі на пасяджэнне суда, гэтая гісторыя павінна стаць урокам. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. Лепшага маладога следчага ўпершыню выбралі ў Віцебскай вобласці. За гэтае званне змагаліся больш за 50 супрацоўнікаў, стаж службы якіх не перавышае 2 гадоў. Наш корэспандэнт Анастасія Навумова узброілася гумавымі пальчаткамі і пінцэтам, каб прайсці ўсе выпрабаванні з маладымі пінкертонамі. Выпрабаванні, як кажуць, агнём і мячом. Усё павінна быць на ўзроўні. І навыкі работы з агнястрэльнай зброяй, і валодання баявымі прыёмамі, і веданне крымінальнага заканадаўства. А яшчэ маладыя следчыя працавалі на змадэляваных месцах дорожно-транспортнага здарэння, забойству і выбуху. Значит, обстановка места происшествия сделана близко к реальной. Значит, по факту обнаружения трупа мужчины с признаками насильственной смерти. Вот. Ну, следователи сейчас работают, производят осмотр места происшествия, значит, выполняют действия по обнаружению, отысканию следов, предметов, которые имеют отношение к преступлению. Молодым следователям предлагается обнаружить существенные, скажем так, следы данного взрыва, это эпицентр, те вещественные доказательства, которые остались на месте происшествия. Вот. Правильно их изъять, получить навыки, практические навыки изъятия и осмотра вот имеющих значение вещественных доказательств. Кацярына Драбкіна яшчэ на 3-м курсе юрыдычнага факультэта дакладна ведала, што будзе працаваць следчым. Аднак на гэтых вучэбна-практычных спаборніцтвах упэўнілася, наколькі гэта не толькі цікава, але і складана. У нас был 4-часовой осмотр дорожно-транспортного происшествия. На самом деле я раньше никогда не составляла такие протоколы. Вот, поэтому то, что нам вчера дали, тот базис, который в нас вчера вложили, это очень-очень большая помощь, огромная помощь в работе следователя. У распараджэнні маладых спецыялістаў была прадстаўлена ўся неабходная крыміналістычная тэхніка, ад следчага чамадана да перасоўнай лабараторыі. Былі і цяжкасці, але тады на дапамогу прыходзілі дасведчаныя калегі. Бо навучыць зладжанасці працы ў камандзе – адна з мэтаў гэтага збору. Основная задача, конечно, ставилась их первоначальное обучение, работа на практике. Помимо этого проводились и интеллектуальные игры, где также психологические тренинги, где также целью ставилась их
психологическая подготовка. Лепшымі ў конкурсе маладых следчых сталі Марына Ферцікава і Дмітрый Шчарбакоў. Дмітрый працягвае справу бацькі і старэйшых братоў. Больш за год ён працуе следчым у Шумилине. Для нас, как для молодых следователей, у тех, у которых опыт еще очень мал и практические знания абсолютно мизерные, нам было очень одновременно и интересно, и очень сложно. Такі фармат навучальных мерапрыемстваў праводзіўся ўпершыню, але яго вынікі вельмі парадавалі арганізатараў. Таму конкурс абавязкова стане штогадовым. Анастасія Навумова, Кирилл Кайсберг, Навіны Віцебск. Удзельнікі міжнароднай летняй школы, арганізаванай беларускім дзяржаўным універсітэтам, пабывалі на гэтым тыдні ў Віцебску. Разам з беларускімі студэнтамі ў склад групы ўвайшлі 30 аспірантаў і магістрантаў з Германіі і Аўстрыі, якія ў сябе на радзіме вывучаюць міжнародныя адносіны і палітычныя навукі. Не першы год летняя школа дапамагае ім на практыцы знаёміцца з жыццём розных народаў. Тэма, якая адзначана сёлета, Беларусь у сучасным свеце. Маладыя людзі ўжо наведалі Гродна, пабывалі ў Бярэзінскім запаведніку. Насычаная праграма чакала іх і ў Віцебску. Знаёмства з абласным цэнтрам пачалося з сустрэчы з намеснікам старшыні гарвыканкама Пятром Падгурскім. Иногда жители Европы, Америки, они не знают, как живет Беларусь, какие у нее проблемы, если они есть, какие достижения. Здесь собственными глазами молодые ребята, студенты будут видеть наши достижения. Программа летней школы сфокусирована на рассмотрении роли Беларуси как уникального место встречи, место, где соприкасаются культуры Востока и Запада. Беларусь – это центр Европы, мы часть европейской цивилизации. Вместе с тем, именно Беларусь на фоне событий в Украине, на фоне других мировых кризисов стала донором стабильности и стала тем местом, где могут встретиться представители различных государств с различным видением будущего мировой политики. Для удзельнікаў міжнароднай летняй школы была арганізавана экскурсія па Віцебску. Яны пабывалі ў Свята-Успенскім саборы, наведалі мясціны, звязаныя з імёнамі Марка Шагала і Казіміра Малевіча. Пашпарты гатоўнасці атрымалі 99% аб'ектаў адукацыі Віцебскай вобласці. Падчас падрыхтоўкі да новага навучальнага года камісіі па прыёмцы школ надалі асаблівую ўвагу стану тэрыторый і пад'ездаў да аб'ектаў, харчаблокам, спортзалам, спортпляцоўкам і стадыёнам, цеплавым пунктам, а таксама захаванню пажарнай бяспекі і санітарна-гігіенічных нормаў. На 90 аб'ектах працягваюцца рамонтныя работы. На 8 перанесены тэрміны прыёму да 25 жніўня. Амаль поўнасцю школы забяспечаны аўтаматычнай пажарнай сігналізацыяй, сістэмай апавяшчэння людзей аб пажары, вонкавай і ўнутранай водападачай. В рамках законодательства для подготовки учреждений к новому учебному году привлечены педагогические коллективы и технические работники, с которыми были проведены собрания, беседы об участии в ремонтных работах. Все учебные кабинеты отремонтированы собственными силами. Необходимые материалы приобретали за счет привлечения внебюджетных средств. У нас на данный момент на 45 объектах отсутствует пожарная сигнализация. На 5 она неисправна. У 4 сигнализация не обслуживается. 15 объектов не оборудована системой оповещения. Это значит, что как непосредственно профилактика предупреждения пожаров, так и реагирование на возможные загорания полностью ложится на руководство учреждения образования и работников. Если технических средств защиты нет, то, соответственно, дополнительные мероприятия, дополнительные требования должны быть возложены на работников. Усе выяўленыя камісіі па надзвычайных сітуацыях недахопы ва ўстановах адукацыі будуць неадкладна выпраўлены. Школы плануецца таксама забяспечыць сродкамі для правядзення факультатыўных заняткаў па пажарнай бяспецы. Акрамя гэтага, на пасяджэнні камісіі прадстаўлены і новы начальнік Віцебскага ўпраўлення МНС Александр Клобук і яго намеснік Дмітрый Панцюхоў. Сёлета за парты сядуць больш за 100 тысяч дзяцей Віцебскай вобласці. Падрыхтоўка да новага навучальнага года выйшла на фінішную прамую. 1 верасня расчыняць дзверы 1217 устаноў адукацыі. Як сустрэнуць сваіх вучняў педагогі ў глыбінцы. Школы Ушацкага раёна наведала Юлія Устінова. Праз некалькі дзён цішыню ў класах запоўняць звонкія дзіцячыя галасы. Хочацца, каб навучальны працэс быў цікавым і прадукцыйным, а ўспаміны пра школьныя гады сапраўды цудоўнымі. А для гэтага неабходна ствараць умовы.
Узор таго, як трэба клапаціцца пра падрастаючае пакаленне, дэманструе Ушацкая сярэдняя школа, самая буйная ў раёне. Тут вучацца каля 800 хлопчыкаў і дзяўчынак. 7 гадоў таму школу капітальна адрамантавалі і мадэрнізавалі. Уклалі больш за 6,5 мільярдаў рублёў. Зараз парадак падтрымліваюць агульнымі намаганнямі. Дапамогу аказваюць бацькі, прадпрыемствы-спонсары, ды і самі вучні. Зарабляюць на сабранай макулатуры і металлоломе. Прымаюць пасільны ўдзел у рамонтных работах. Мы становимся единым целым, единая семья. И это дает нам силы, дает нам позитивное настроение для того, чтобы очень успешно, я думаю, начать новый учебный год. А наших детей ждут, конечно же, светлые, красивые, просторные классы. Памяшканне яшчэ і добра аснашчаныя. 2 камп'ютарныя класы, лінгафонны кабінет, рэсурсны цэнтр і абноўлены па апошнім слове тэхнікі кабінет фізікі. Такіх у рэгіёне пакуль усяго 46. Ушацкая школа бярэ арыенцір на дакладныя навукі. Дзеці выбіраюць профільнае навучанне ў хіміка-біялагічных і фізіка-матэматычных класах. То оборудование, которое уже отработало год, оно достаточно эффективно показывает свои результаты, поскольку работа, особенно с ребятами на повышенном уровне, они достаточно глубоко получают эти знания, которые нужны в последующих их изучениях в высших учебных заведениях. Не забываюць ва Ушацкай школе і пра свае карані. Тут вучыліся Еўдакія Лось і Рыгор Барадулін. І мясцовыя настаўнікі беларускай мовы ведаюць, як прывіць любоў да роднага слова. Трэба зацікавіць, притягнуть увагу вучня, а тоді він вже буде наш. Ми будемо много що робити. Пойдемо на Олімпіаду, пойдемо на науково-практичну конференцію. Тобто це буде вучень, який сам буде імкнутися про це більше довідатися. Гонар школы – яе вучні, пераможцы абласных і рэспубліканскіх алімпіяд. Дарэчы, з 25 выпускнікоў 11 Б 22 сёння ўжо студэнты ВНУ. Мы гордимся именно достижениями наших учеников, потому что именно наши учащиеся несут славу нашей школы. Именно о результатах наших учащихся узнают и о нас. А яшчэ сёлета ля школы разбілі сквер. Бюджэтных грошай на добраўпарадкаванне тэрыторыі не было. Спонсарамі выступілі члены раённага выканаўчага камітэта. Папрацавалі талакой і ператварылі пустэчу ў месца адпачынку. Юлія Устінова, Леонід Табола. Навіны Ушачы. – 74 гады яны лічыліся без вестак прапаўшымі. У Шумілінскім раёне пошукаўцы знайшлі астанкі 9 воінаў Вялікай Адчыннай вайны. Сярод асабістых рэчаў салдат былі і 4 жэтоны вайскоўцаў. Такім чынам спіс безыменных герояў стаў карацейшым на 4 імёны. Астанкі перапахавалі з вайсковымі ўшанаваннямі. Ускраіна вёскі Мікалаева 74 гады таму у ліпені 41-га тут з пехам пахавалі 9 салдат. Выявіць магілу дапамагла выпадковасць. Мясцовы жыхар Уладзімір Курганаў падчас працы на сваім прысядзібным участку знайшоў спачатку патроны, пазней салдацкую каску. Далей раскопкамі заняліся вайскоўцы 52-го асобнага пошукавага батальёна, якія паднялі астанкі 9 чалавек. В моем присутствии нашли 4 медальона. И этот офицер говорит, это убиты в 41 году. Медальоны были коричневого цвета такого, светло-коричневый. А уже у конце года, в конце войны были черного цвета. 4 капсулы медальёны, 4 імя. Са спісу зніклых без вестак з гэтага часу выкрэслены Ілля Казакоў, Іван Коп'яў, Нурмухамед Алтынгужы, Сямён Анянаў. 3 ураджэнцаў Башкірыі, 1 выхадзец з Пермскага краю. Самому старэйшаму было 25. К сожалению, установить принадлежность воинов к той или иной воинской части пока не предполагается возможным, но по архивным документам, по воспоминаниям местных жителей, значит, как раз вот в этом районе дислоцировалась 186-я стрелковая дивизия, которая была направлена сюда, значит, в первые месяцы войны. Дивизия попала в окружение, ей удалось выбраться из этого окружения, но при этом потеряв в составе более 40% значит, бойцов и командиров. Астанкі салдат перапахавалі з вайсковымі ўшанаваннямі. Прыехалі ветэраны, прадстаўнікі ўлады, школьнікі. Людзі неслі кветкі на салдацкую магілу. За апошнія гады толькі ў Шумілінскім раёне ўстаноўлена 500 прозвішчаў загінуўшых чырвонаармейцаў. Ужо на наступным тыдні тут зноў пачнуць працу пошукаўцы. На следующей неделе представители Пескового батальона будут работать у нас на территории. Есть 2 неучтенных воинских захоронения. По рассказам старожилов, что действительно наши военнослужащие, вероятно, даже и с медальонами, захоронены
Поэтому в этом направлении работаем. И возможно, что чьи-то имена будут опять установлены и увековечены. Паблізу вёскі Мікалаева былі паднятыя і рэшткі 8 салдат вермахта. Яны перададзены прадстаўнікам Народнага саюза Германії для перапахавання. Александр Камович, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны, Шумілінскі раён. Рэха вайны на гэтым тыдні пракацілася і над заходняй Дзвіной. У рэчышчы абмялелай ракі непадалёк ад плошчы Перамогі знайшлі артылерыйскі снарад. Яго аператыўна перадалі сапёрам. Узровень вады ў Дзвіне ў панядзелак 17 жніўня апусціўся да гістарычнага мінімуму і устанавіў новы рэкорд – 8 сантыметраў ніжэй нуля паста. Рачное судаходства спынена, рыбакі сабралі снасці, а гідролагі сцвярджаюць, вада працягвае ўбываць. Наша здымачная група прагулялася па мелкаводдзі. Двойчы за суткі, раніцай і ўвечары спецыялісты-гідролагі вось так спускаюцца да ракі. Замеры ўзроўню вады ў заходняй Дзвіне справа штодзённая. І робяць гэта не толькі ў Віцебску, а яшчэ ў Суражы, Улі, Верхнеадзвінскую і Полацку. Наблюдение производится по сваям, по той свае, которая находится ниже уреза воды, рейкой измеряется количество сантиметров над сваей. Такія назіранні за ўзроўнем вады ў Дзвіне спецыялісты вядуць з канца 19 стагоддзя. Рэкорд абсалютнага мінімуму быў зафіксаваны летам 2014-го – 4 сантыметры ніжэй нуля паста. А сёлета рака абмялела яшчэ больш. На працягу ўсяго тыдня ў Віцебску гідролагі канстатуюць мінус 8 сантыметраў. Дарэчы, небывалае мелкаводдзе назіраюць зараз і жыхары Верхнеадзвінска. Эта ситуация, скажем так, не случайно. Мы пришли к ней не за один день, уже второй год подряд у нас очень малоснежные зимы. Температурный фон тоже несколько выше нормы. И, соответственно, весеннее половодье было очень низким. В течение летних месяцев осадков было недостаточно, уровень продолжал снижаться. Пасля абмялення адкрылася рэчышча заходняй Дзвіны. Сталі бачныя ўсе яе падводныя камяні і водмелі. Фактычна зараз мне ўдалося прайсці па дне ракі і нават не намачыць ногі. Дно перасохлай Дзвіны тоіць і небяспечныя сюрпрызы. У раёне плошчы Перамогі на гэтым тыдні знайшлі артылерыйскі снарад. Ён праляжаў у вадзе доўгія гады, а зараз аказаўся на паверхні. Знаходку аператыўна перадалі сапёрам. Без вады другі месяц сумуюць віцебскія цеплаходы. Крайні рэйс па Дзвіне яны зрабілі 27 чэрвеня. Пазней для суднаходства рака стала занадта мелкаводнай. І калі некалькі гадоў таму сезон рачных прагулак працягваўся з мая па кастрычнік, то сёлета матросы больш сумуюць на беразе. Аддаваць швартовы яны без праблем маглі ўсяго толькі на працягу 2 месяцаў. Цяпер баяцца сесці на мель. І не ўпэўненыя нават, што Дзвіна дазволіць перагнаць цеплаходы ў порт. Надо, чтобы вода поднялась хотя бы сантиметров на 46. У нас, видите. Тогда будет возможность уже, можно было что-то разговаривать о перегоне теплоходов. А так, возможно, как они в прошлом году будут зимовать здесь, в парке Мазурина, так, скорее всего, возможно, и останутся и в этом году здесь. Тым часам прагнозы гідролагаў не суцяшальныя. У бліжэйшы час рэзкіх кліматычных змен не чакаецца. Адных толькі падземных крыніц недастаткова, каб падсілкаваць абмялелую раку. Таму ўзровень вады ў заходняй Дзвіне можа апусціцца яшчэ ніжэй новага гістарычнага мінімуму. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, Навіны, Віцебск. Разам за ахову малых рэк басейна ракі Дзесна. Каля 400 дарослых і школьнікаў сталі ўдзельнікамі праекта «Малыя рэкі. Вялікія праблемы», які ладзіўся на працягу 2 гадоў у Глыбоцкім, Пастаўскім і Шаркаўшынскім раёнах. А завяршыўся ён фестывалем у гонар малых рэк. На экасвяце для ўсёй сям'і пабывала Інна Кірыенкава. Адправіцца на рачныя прагулкі, паўдзельнічаць у экалагічных гульнях і конкурсах, зрабіць аналіз вады, ды і проста адпачыць пад жывую музыку папулярных беларускіх гуртоў. Гарадскі парк Шаркаўшчыны ператварыўся ў вялікую пляцоўку, якая нагадвала сапраўдны экалагічны кірмаш. Сегодня мы рисуем животных, цветы, насекомых, то есть все, что связано с природой. Усім вядомы ў рэгіёне ганчар Сергей Рымдзёнак ахвотна даваў урокі па вырабе беларускай цацкі свістулькі, дзяліўся сваімі сакрэтамі рамяства. Маленький вот свистульки вот такой вот звук получается. Вот эта вот свистулька уже. То есть чем больше камера размер, тем такой звук более тонкий, глубокий. А мясцовы эколог Валерый Кавалёнак выступіў за захаванне вудкі Гоголь на нашых рэках і арганізаваў будаўніцтва для іх вось такіх домікаў. Долучились до гэтай высокородной справы, и мы будуем домики для... Дуплянки в этой может поселиться и луток, очень редкая птица, тоже утка. Также можете это поселиться и сычи, ну то есть совы всякие.
А задавалі тон святу юныя эколагі. За 2 гады рэалізацыі праекта яны навучыліся многаму, у тым ліку праводзіць даследчую работу і кантраляваць экалагічны стан вады ў рэках. Я научилась ценить. Это действительно проект не то, что ценить что-то там, какую-то речку или что-то, вообще ценить все живое, всю природу. Волонтеры давали мастер-классы, до прикладу, як зрабіць фильтр для воды з подручных материалов. Брали песок, камни, марля была, вата, уголь. Самое главное, как я говорю, это занятость детей, вовлеченность их вот именно в экологическое воспитание. Они уже будут учить тому, как надо бережно относиться к своей природе. Заодно можна было даведацца, як забруджванне малых рэк уплывае на якасць калодзежнай вады. Людзі ахвотна прыносілі сваю ваду і рабілі аналіз з дапамогай спецыяльнай тэст-палоскі. Дзякуючы рэалізацыі праекта школьнікі разам з дарослымі ачысцілі больш за 100 кіламетраў берагавой лініі, правялі хімічнае даследаванне рачной вады і свае вынікі маніторынгу размясцілі ў інтэрнэце. Акрамя таго, за 2 гады добраўпарадкаваны набярэжныя ў глыбокім, Варапаевскі парк у Пастаўскім раёне і паркавая зона ў Германовичах. Што да апошняй, то гэтае гістарычнае месца Шаркаўшчынскага краю стане прыцягальным як для месцічаў, так і турыстаў, упэўнены арганізатары праекта. Яны спадзяюцца, што ён абавязкова знойдзе свой працяг. Будет представлен в скором времени план развития малых рек, в котором будет отражено, что будут делать школьные экологические клубы после проекта. Также будет план мероприятий по установке инфраструктуры на подобных берегах малых рек, как было, например, в парках, да, вот в Германовичах и Воропаева. Галоўнае, мясцовыя жыхары самі зацікаўлены ў прадаўжэнні сваёй справы і намерены захаваць чысціню малых рэк басейна Десна. Інна Кіріенкова, Александр Прыстаўка, навіны, Шаркаўшчынскі раён. У самым моладзевым пасёлку Віцебскага раёна выбралі ўладара сяла. 3 лепшыя сям'і змагаліся за ганаровае званне на раённым этапе праекта ў пасёлку Октябрьскі. Гаспадары паказалі, як яны ўмеюць валодаць сякерай, вязаць венікі для лазні і гатаваць беларускія прысмакі. Сёлета арганізатары ўвялі яшчэ адзін конкурс і гістарычную віктарыну, дзе ўдзельнікі адказвалі на пытанні пра гісторыю свайго краю. А пераможцамі раённага этапу сельскагаспадарчага праекта «Уладар сяла-2015» стала сям'я Виноградовых з Вярхоўя. Везде участвуем, стараемся в семейных конкурсах представлять свою семью в всевозможных зимних, летних, во всех возможных семейных конкурсах. Участие принимаем не первый раз, поэтому это все нам знакомо. Дочка обычно занимается у нас песнями, танцами, и у нее есть такая песня «На палубе матросы». И мы решили под эту песню сделать эти костюмы. Фіналісты раённых этапаў праекта «Уладар сяла» сустрэнуцца 25 жніўня ў Верхнядзвінску і пазмагаюцца за ганаровае званне на абласным этапе. Праваслаўныя вернікі на гэтым тыдні адзначылі адно з самых вялікіх святаў – Преабражэнне Гасподняе. У народзе яно вядомае яшчэ як яблычны спас ці другі спас. Гаварылі, прыйшоў спас усяму час, вясёламу святу і добраму пачастунку. У гэты дзень асвячаюць яблыкі і іншую садавіну, якую пасля доўраць родным і блізкім, а таксама раздаюць абяздоленым і хворым. Лічылася, што калі з'есці на спас яблык і загадаць жаданне, яно абавязкова збудзецца. Вось ужо 2 дзесяткі гадоў на радзіме вядомага беларускага садавода-селекцыянера Івана Сікоры у вёсцы Алашкі Шаркаўшчынскага раёна ладзіцца свята светлы яблычны спас сікораўскай душы часціца. Сёлета яно набыло статус абласнога. Мерапрыемствы прымеркаваныя да 130-годдзя з дня нараджэння Івана Паўлавіча Сікоры. Беларусь і Латвія і іх вялікія паэты-сябры Янка Купала і Ян Райніс яшчэ раз звярнуцца да іх творчасці запрашаюць 2 выставы, якія адначасова адкрыліся ў абласным краязнаўчым музеі. Святлана Макаева дзеліцца ўражаннямі. Выстава «Аспазія Райніс. Бунтарка-гуманіст» прысвечана 150-годдзю вялікіх латышскіх паэтаў Яна Райніса і Аспазіі, паэткі і яго жонкі. Абое сімвалы латышскай культуры. Яны ўнеслі вялікі ўклад у станаўленне сучаснай латышскай мовы. У экспазіцыі цікавыя дакументы, рэдкія фатаграфіі, якія адлюстроўваюць розныя этапы іх жыцця і творчасці. Творы Яна Райніса пераведзены на многія мовы свету. Как поэт, как автор, как переводчик даже, как мыслитель. И он первый сотрудник культуры в Латвии, который получил высшую гражданскую награду, это орден 3 звезд 1 степени.
он первый из латышей. Ян Райніс некаторы час быў міністрам адукацыі. І дзякуючы яго намаганням былі адкрыты школы, адбыліся значныя перамены ў сістэме выкладання. Яго дзейнасць спрыяла еднасці культур латышскага і беларускага народаў. До Первой мировой войны в Витебской области проживало около 90 тысяч латышей. Так что мы очень близки. Мы даже не просто забыли, как мы близки. Может, у нас языки различаются, но мне кажется, у нас очень близкий менталитет, не говоря уже о визуальном, то есть, в нашем виде. Да, ну, менталитет у нас очень близкий. И даже я смотрю, вот ваши узоры национальные очень напоминают то же самое, что латвийские наши. Мы очень близки. У сэрца глянь сваё. Под такой назвай паралельна адкрылася выстава, прысвечаная вялікаму беларускаму паэту Янку Купалу. Дзве экспазіцыі звязаны паміж сабой, бо адлюстроўваюць старонкі жыцця, сяброўскія адносіны і гуманістычныя ідэі знакавых асоб для гістарычнай і сучаснай культурнай спадчыны двух народаў. Выстава, на якой прадстаўлены паэты, сапраўдныя тытаны беларускага і латвійскага адраджэння, тыя людзі, якія стаялі ля вытокаў сучаснай беларускай і латвійскай дзяржаўнасці. Будзем спадзявацца, што гэтыя цесныя сувязі паміж дзвюма народамі, паміж дзвюма дзяржавамі, якія ўжо укараніліся, яны будуць працягвацца ў далейшым. На ўрачыстым адкрыцці гучалі вершы знакамітых паэтаў і музыка пакладзена на іх творы. Выставы будуць працаваць да 6 верасня. Светлана Макаева, Александр Ліндзін, навіны Віцебск. На музейнай карце Віцебскай вобласці з'явіцца яшчэ адзін новы пункт. У Верхнядзвінску рыхтуецца да адкрыцця гісторыка-краязнаўчы музей. Над яго экспазіцыяй энтузіясты карпатліва працавалі больш за 3 гады. Сабраць матэрыялы было нялёгка. Раён пацярпеў падчас вайны. Ворагам былі знішчаны і культурныя каштоўнасці, і дакументы. І тое, што ўдалося адшукаць, вялікая ўдача для краязнаўцаў. У экспазіцыі музея таксама знайшлі адлюстраванне савецкія часы і сучаснасць. Шырока прадстаўлены знакамітыя асобы Верхнядзвіншчыны. Самые ранние экспонаты яшчэ адносяцца да гістарычнага перыяду. Наш раён ледавік пакінуў апошнім 10 тысяч гадоў назад, загрувасіўшы катлавіну Асвейскага возера. Адтуль каменьчыкі, прынесеныя з Фінляндыі, гэта ёсць самыя старыя нашы экспанаты. А потым ужо тое, што выкапалі з гарадзішчаў, у нас нават плавілі жалеза. Правда, шмат што ляжыць у Акадэміі навук, будзем прасіць адтуль. У Віцебску гуляюць у амерыканскі футбол. Каманда «Віцебскія рысі», заснаваная 2 гады таму і за кароткі час вырасла да моцнага, упэўненага ў сабе калектыву. Сёлета «Віцебскія рысі» выйгралі 3 з 3 матчаў балтыйскага дывізіёну. І пры гэтым усе сродкі на выезды, экіпіроўку і нават арэнду трэніровачнага поля з уласных узносаў ігракоў. Амерыканскі футбол у Віцебску гучыць неверагодна, і мала хто ведае, што гэты від спорту існуе і больш таго развіваецца. Між тым гэта так. Клуб «Віцебскія рысі» ўжо больш за год актыўна трэніруецца і перамагае. Люди из других городов, Новополоцк, Могилев, Орша, Минск, разные люди. Из Миор парень приезжает периодически, за 200 километров ездит, бензин тратит, машину свою использует для этого. То есть, гол энтузиазм, но люди этим болеют. То есть, кто болеет, тот играет. Вот. Кто не заболел, тот не приходит больше. Амерыканскі футбол складаней і брутальней звыклага нам футбола. Масіўная амуніцыя, шлемы і капы, сілавыя прыёмы, жорсткія розыгрышы. Усё гэта атрыбуты амерыканскага футбола. А што казаць пра паняцце? Лайнмен, квотербэк, тачдаун. Каб атрымліваць задавальненне гэтага відовішча, трэба прынамсі ведаць правілы. Американский по названию, русский по духу. То есть игра, где нужно превозмогать себя, где нужно иметь высокую силу воли, высокую духовную составляющую должно быть. То есть не бывает такого, что у тебя в команде какой-нибудь один суперигрок, а остальные так просто на подметках у него. Тут все люди действуют как единое целое, поэтому они все сплочаются на каждой игре и на тренировках. И у нас действительно как семья, то есть парни друг к другу относятся, выручают во всем. Андрэй Слуцкі і яго ігракі поўны энтузіязму. Цікавасць да гэтага віду спорту расце без істотнай фінансавай падтрымкі. Амуніцыя, трэніроўкі, пляцоўкі – ўсё за ўласныя грошы. Аднак «Віцебскія рысі» – команда людзей шчыра захопленых. Здесь сочетаются такие качества, как физическая подготовка. Нужно быть сильным, нужно быть ловким, нужно думать головой. То есть вот это
комплекс вот этот и как бы привлекает, что плюс еще очень большой коллектив, очень много как бы тиммейтов, ну то есть товарищей по команде, расширился круг общения. Я считаю, что для меня как бы таким парням, как я, которым уже за 30 лет, в классическом спорте олимпийском уже ничего не светит, а в любительском можно еще показать себя и достичь каких-то результатов. У гэтым сезоне рыси гуляюць ва ўсходняй лізе балтыйскага дывізіёна. Наступную гульню правядуць з рыжскімі львамі. 3 ігры з 3 за віцеблянамі, а гэта значыць, што віцебскія амерыканскія футбалісты забяспечылі сабе дамашні паўфінал. А ў наступным годзе плануецца, што да лігі далучацца яшчэ 5 каманд з Расіі, Швецыі і Фінляндыі. Александр Камович, Александр Рындзін. Навіны Віцебск. Сталі вядомыя вынікі першага этапу розыгрышу Кубка Салея. Футбольны клуб «Віцебск» ніяк не спыніць няўдалую серыю гульняў. А ў наступныя выхадныя «Віцебск» прымае турнір па стрытболе. Пра поспехі, недахопы і турніры, якія чакаюць віцебскіх спартсменаў, раскажа Александр Камович. Прывітанне, Александр. Прывітанне, Ольга. Па выніках Кубка Салея наша каманда, набраўшы 5 ачкоў, заняла 4-е месца ў падгрупе «Б». У стартавым матчы хакейны клуб «Віцебск» на хатняй арэне саступіў мінскаму юнацтву з лікам 0-5. У другім туры ва ўпартай барацьбе падапечныя Юрыя Чуха прайгралі Гомелю з лікам 3-5. Праўда, у хатнім матчы супраць Брэста была здабытая перамога 3-2. А ў матчы супраць Магілёва, які стаў 4-м для нашай каманды, мядзведзі разграмілі Львоў з лікам 5-1. Першы этап розыгрышу Кубка Салея завяршыўся выязным матчам з «Дынамо» Маладзечна. Ва ўпартай барацьбе перамогу атрымалі маладзечанцы. Лепшымі бамбардзірамі турніра нашай каманды сталі Александр Когалев 5 ачкоў і Александр Фамін 4 ачкі. Ва ўсіх матчах Кубка вароты абараняў Леонид Рубан, працэнт адбітых кіткоў 91. Хімік СКА займае другую прыступку падгрупы А і ў наступных матчах розыгрышу Кубка Салея сустрэнецца з лідарамі турніру. Сталі вядомыя тэрміны правядзення турніру па хакеі з шайбай на прызы «Віцязь». У гэтым годзе з 25 па 27 жніўня на лядовай арэне Віцебска будуць змагацца 4 каманды: хакейны клуб «Віцебск», Магілёў, Хімік СКА, Славуціч. 25 жніўня мядзведзі сыграюць з Магілёвам, а новапалачане сустрэнуцца з хакейным клубам «Славуціч». Футбольны клуб «Віцебск» ніяк не спыніць няўдалую серыю гульняў. Пасля валявой нічыі з Белшынай нашы землякі саступілі ў гасцях Новаполоцкаму «Нафтану» 3-0. На пасляматчавай прэс-канферэнцыі галоўны трэнер віцеблян адзначыў, што каманда разлічвала на зусім іншы вынік. Сапернік выкарыстаў усе свае шансы. У той жа час у варатара Віцебска іх проста не было. А вось «Нафтан» крыху выправіў сваё становішча. Новапалачане пасля 6 пройгрышаў запар у матчы з Віцебскам змаглі падабраць аптымальны склад каманды і рэалізаваць задуманую гульню. Наступную гульню віцебляне правядуць са Слуцкам, які, дарэчы, займае месца на адну прыступку вышэй бела-блакітных. 29 жніўня ў суботу на плошчы Перамогі ў Віцебску пройдуць спаборніцтвы па стрытболе. Стрытмастерс уже не першы год праходзіць у абласным цэнтры і традыцыйна збірае вялікую колькасць удзельнікаў. У гэтым годзе на гульнях чакаецца больш за 50 каманд з Віцебска, Мінска, Магілёва і Смаленска. А з 29 па 30 жніўня на базе лагера «Дружба» у Шувілінскім раёне пройдзе спартакіяда кіруючых работнікаў органаў кіравання. На гэтым, Ольга, у мяне ўсё. Будзем сачыць за спартыўнымі навінамі і далей разам. Дзякуй, Александр, а мы працягваем. Падарункі ў прамым эфіры. Першая шчаслівая сямёрка слухачоў радыё «Віцебск» стала ўладальнікам ювелірных упрыгожанняў. Партнёр праграмы «Буэнос Утрас» кампанія «Рускае золата» на працягу 2 тыдняў прадастаўляе свае каштоўныя прызы пераможцам музычнай гульні. Разам з вядучымі самага папулярнага ранішняга шоу першыя падарункі ўручалі і нашы корэспандэнты. Здравствуйте, друзья, с вами Александр Анатольевич. И с вами Дмитрий Валерьевич. А с 1 августа партнер утреннего шоу «Буэнос Утрас» на радио «Витебск» компания «Русское золото» из города Смоленска. Из города-героя Смоленска. Из города-героя Смоленска. И вот на протяжении вот этих 2 недель мы разыгрывали золотые и серебряные украшения от «Русского золота». Вот сегодня мы их вручаем победителю. Да, победителям, и потому сегодня что их много. 17 ювелірных салонаў, больш за 100 тысяч найменняў вырабаў і тысячы пастаянных кліентаў. Такімі дасягненнямі можа пахваліцца расійская кампанія «Русское золото». Широкая ювелірная сетка разгарнулася ў Смоленску і раённых цэнтрах Смоленшчыны. Аднак на гэтым «Русское золото» спыняцца не збіраецца. Первый этап – это знакомство с вами и знакомство вообще с потребителем белорусским. Партнерство замечательного утреннего шоу, веселого, доброго «Буэнос Утрас». Нам оно
говоря современным языком, в кайф. Нам нравится, интересно, весело и задорно. У студыю для ўрачыстага ўручэння падарункаў прыйшлі 7 шчасліўчыкаў. Некаторыя з пераможцаў не толькі пастаянныя слухачы, але і сталыя удзельнікі разнастайных віктарын на радыё Витебск. Ну, я работаю водителем и по специфике своей работы постоянно слушаю радио. И как бы это уже не первый выигрыш, и многим людям говорю, что играйте, выигрывайте. Ну, здесь так получилось, что 7 августа я играл, это была пятница. У нас с супругой годовщина, 16 лет совместной жизни, и вот так получилось, что я выиграл золотую подвеску. Я постоянно играю и очень долго слушаю радио Витебск, много лет уже. И много уже призов выиграно. Очень приятно. Розыгрыши ювелірных прызоў будуць працягвацца і далей, і стаць уладальнікам вытанчанага упрыгожання можа кожны. Галоўнае сустракаць новы дзень з Буэнас, Утрас і рускім золатам. Інна Кірыенкова, Анастасія Навумова, Ян Пчельнікаў і Александра Рындзін. Навіны Витебск. Няхай абавязкова пашанцуе і вам. Гэта была інфармацыйная праграма 7 дзён. Вынікі наступнага тыдня, як і звычайна, будзем падводзіць у нядзелю на тэлеканале Витебск.